закон, справедлівасць, айчына. Гэта дэвіз следчага камітэта. У Беларусі гэта структура была створана адносна недавно, усяго 7 гадоў таму, але из-за такі непрацяглы час следчы камітэт паспеў стаць неад'емнай часткай праваахоўнай сістэмы краіны. Непосредственно прессийное свято, день работников органов попереднего следства, у Беларуси сегодня означается в третий раз. С этой нагоды все супрацовники в парадной форме. Правда, на распорядку працы факт святкования отбивается не вельми значно. У кожного следчика на контроле по нескольких справ, какие необходимо завершить у вызначенный законодавством термин. Невеликий перепынок только на урочистый сход за вручением узнагород, гоноровые грамоты, подяки, нагрудные знаки за заслуги и медали за бездокорную службу, как означается в отповедном указе президента Беларуси за узорное выполнение службы обовязков. Старший следчик Катерина Сабадаш спочатку працавала у милиции, потом перешла в следчий комитет. Кажет, что свою работу любит, хоть просто ее назвать нельзя. В основном это объем той работы, которую требуется выполнить, и ограниченные сроки. То есть срок следствия 2 месяца, и надо вложиться, успеть выполнить максимальный объем работы, чтобы доказать вину преступника. Разом с дзеючымі супрацоўнікамі следчага камітэта сярод узнагароджаных их бацькі. Сёлета у абласным управленні падрыхтавалі больш як 70 таких падзячных лістоў. Урэшце, якасці, якія потым спатрэбіцца для работы ў праваахоўных структурах, фарміруюцца менавіта ў сям'і. Здольнасць працаваць у калектыве сярод асноўных, прычым толькі выкананнем службовых абавязкаў, справа не абмяжоўваецца. Нягледзячы на занятасць, супрацоўнікі следчага камітэта і ў акцыях, якія праводзяцца ў гарадах, удзел прымаюць, і над школьнікамі шэфства бяруць. Яшчэ адзін накірунак — міжнароднае супрацоўніцтва. У маі гэтага года у Гомеле прайшла сустрэча кіраўнікоў следчых камітэтаў Беларусі, Расіі і Арменіі. На наступным тыдні адбудзецца міжнародная навукова-практычная канферэнцыя, удзельнікі якой прааналізуюць дзейнасць органаў папярэдняга следства і выкажуць парады па павышэнні яе эфектыўнасці. Першую міжнародную канферэнцыю, пасвячённую развіццю дасудзебнага производства. Такая действительно конференция, по моему мнению, очень нужна. Мы надеемся на то, что здесь будет руководство Следственного комитета. Очень авторитетные люди приезжают сюда из научного мира. В проведении этой конференции нам активно помогают и университет имени Франциска Скорины, и наше общественное объединение «Союз следователей». Олег Сентюров, Игорь Марищенко, телерадиокомпания «Гомель».